На Беларусі многія лясы называюць запаветнымі. Але часта гэта проста прыгожы эпітэт. Па-сапраўднаму словам запаветны можа звацца, напэўна, толькі адно месца – адна пушча. Пачатак яе гісторыі губляецца недзе на мяжы новай эры. Яе экасістэма адна з самых аўтэнтычных у Еўропе. Гэта была першая ахоўваемая прыродная тэрыторыя ў свеце. Сёння яна цэнтр турыстычнага жыцця нашай краіны. Усё гэта пра самую вядомую і самую запаветную Белаверскую пушчу. У нашай праграме мы раскажам, як зараджалася пушча, як станавілася прыродаахоўнай зонай, любімым месцам палявання вышэйшых асоб розных дзяржаў, як ператваралася ў нацыянальны парк і стагоддзямі захоўвала гэты статус. Таксама мы зойдзем у запаведныя мясціны, дзе няма турыстаў, і, вядома, паназіраем за сімвалам Белавежжа і ўсёй Беларусі – зубрамі. Запрашаем у сэрца прыроды нашай краіны. Нацыянальны парк Белавежская пушча. Лес пушчы разгарнуўся на тэрыторыі 3 раёнаў Брэсцкай і Гродзенскай вобласці, але адміністратыўны цэнтр размясціўся ў вёсцы Камянюкі Камянецкага раёна Брэсцкай вобласці. Сюды можна даехаць на ўласным транспарце або на маршрутных аўтобусах, якія ходзяць з Брэста 5 разоў на дзень. Касы працуюць з 9 да 18 гадзін. Экскурсійныя вальеры адкрытыя для наведвальнікаў штодня з 9 да 20 гадзін. Першае пасяленне ў раёне Белавежскай пушчы ўзнікла ў 13 стагоддзі, калі валынскі князь Уладзімір Васількавіч заклаў абарончую вежу. Яе будаўніцтва адбывалася ў 1271-1288 гадах на левым беразе ракі Лясной. Найбольш верагодна, што паселішча ўзнікла вакол вежы і ад яе атрымала сваю назву – Каменец, а потым вежу пачалі называць ад паселішча – Камянецкая. Такі вось гістарычны каламбур. Некалі вежа знаходзілася ледзьве не ў сэрцы пушчы. Сёння ж рэліктавы лес адышоў далёка. Зараз ад Камянца да мяжы з пушчай каля 20 кіламетраў. І нават страціўшы столькі сваёй тэрыторыі, пушча і сёння здзіўляе размахам. Агульная плошча ахоўваемых тэрыторый каля 1600 кіламетраў квадратных ці 160 тысяч гектараў. Дарэчы, большая частка пушчы размешчана якраз на беларускай тэрыторыі. Падзелены нацыянальны парк на некалькі функцыянальных зон. Гэта зона, дзе дазволена гаспадарчая дзейнасць і рэгулярнае выкарыстанне. Зона, аддадзеная для рэкрэацыі. І самая запаведная зона рэліктавага старажытнага лесу. Менавіта для захавання гэтых лясоў уласна і быў створаны нацыянальны парк, а ЮНЕСКО прызнала гэтую тэрыторыю сусветным здабыткам. Белавежская пушча вылучаецца ў першую чаргу сваёй самабытнай прыродай, уласцівай экарэгіёну сармацкіх мяшаных лясоў. Тут захаваліся рэліктавыя супольнасці раслін і жывёл. Сярэдні ўзрост дрэў складае больш за 100 гадоў, а на асобных участках дасягае 250 і нават 350. Па біяразнастайнасці гэтыя лясы не маюць роўных у Еўропе. Іх фаўна налічвае больш за 11 тысяч відаў. Больш як 110 прадстаўнікоў жывёльнага свету пушчы занесены ў Чырвоную кнігу Рэспублікі Беларусь. Найбуйнейшым з іх з'яўляецца зубр. Увогуле ў Белавежскай пушчы можна сустрэць усе дрэвы, якія растуць на тэрыторыі Беларусі. Але мы раскажам пра самыя незвычайныя. І дзеля гэтага завітаем у месца, якое завецца запаведная Дуброва. Тут прырода не адно стагоддзя жыве сваім чынам, без чалавека. Бо, як паказала багатая і насычаная гісторыя Белавежскай пушчы, чалавек далёка не сябра прыроды. Хутчэй наадварот. Зараз запаведную Дуброву наведваюць толькі навукоўцы ды дэлегацыі з іншых заказнікаў. Але віртуальны экскурс могуць зрабіць і гледачы нашай праграмы.
Мы апынуліся ў дубова-грабавым лесе. Граб – рэдкае дрэва на Беларусі, і ён часты спадарожнік дубоў. Граб лёгка пазнаць па белых плямах на ствале. Гэта лішайнік, які, дарэчы, з'яўляецца індыкатарам чысціні паветра. Граб расце толькі ў ідэальным экалагічным асяроддзі і на вельмі ўрадлівых глебах. У Першую сусветную вайну ў грабавых лясах нават праводзілі аперацыі раненым, бо лічылі, што паветра ў такой мясцовасці стэрыльнае. Таксама ў Белаверскай пушчы ёсць свае феномены. Адзін з іх – скальны дуб з 3 стваламі. Але ж правільна казаць з адным, але падзеленым на 3 часткі. Такая з'ява адбываецца, калі верхавіна яшчэ малога дрэва пашкоджана. Напрыклад, яе мог з'есці алень ці адбылося нешта яшчэ. А вось наступную з'яву навукоўцы пакуль растлумачыць не могуць. Перад намі каўнерыкавая сасна. Яе ствол упрыгожваюць шматлікія каўнерыкі, якія можна параўнаць з жабрамі ў рыбы. У гэтых месцах кара адслойваецца па невядомых прычынах і ўтвараюцца вось гэтыя каўнерыкі. Яшчэ ў пушчы на дрэвах можна сустрэць цікавыя нарасты. Гэта капы. Кап утвараецца ў тым выпадку, калі ў кару дрэва трапляюць нейкія арганізмы, напрыклад, грыбы, ці калі дрэва атрымлівае траўму. А гэтая сасна вылучаецца сваім хваравітым выглядам. Адсутнасць кары, сухія галіны, пажоўклыя іголкі. Гэта яскравая прыкмета караедаў. Гэтыя насякомыя – даўнія ворагі пушчы. Караед знішчае падкорны слой дрэва, перш за ўсё хвойных парод. Раней караеды не былі такімі распаўсюджанымі, але ў 60-е гады ў выніку неабдуманай меліярацыі імунітэт дрэў моцна паслабеў. Таму сёння ў дрэва, якое атакавалі караеды, амаль няма шансаў. Супрацоўнікі пушчы прынцыпова не ўжываюць хімічных сродкаў барацьбы з жукамі, а робяць санітарную вырубку лесу. Таксама адна з жамчужын Белаверскай пушчы – чорная алешына. Яна расце, як здаецца на першы погляд, у вадзе. Насамрэч, яна выдатна сябе адчувае ў балоце. Чорная алешына – захавальніца пушчы. Здабываць яе вельмі складана. Таму алешнікі маюць свой першародны выгляд. І акрамя таго, яны з'яўляюцца выдатным месцам для птушак і звяроў. А жыўнасці ў пушчы вялікае мноства. Каб убачыць усё адразу, лепш накіравацца ў музей прыроды, які знаходзіцца недалёка ад цэнтральнага ўвахода ў Белаверскую пушчу. Музей прыроды дзяржаўнай прыродаахоўнай установы Нацыянальны парк Белаверская пушча знаходзіцца ў вёсцы Камянюкі Камянецкага раёна Брэскай вобласці. Упершыню падобны музей прыроднай і паляўнічай тэматыкі быў заснаваны на тэрыторыі Белаверскай пушчы ў 1913 годзе. У Першую сусветную вайну яго калекцыя была цалкам вывезена, усе экспанаты страчаны. Паўторная спроба стварыць музей у імператарскай рэзідэнцыі ў Белавежы скончылася нічым. Ён згарэў разам з палацам падчас Вялікай айчыннай вайны. Будаўніцтва новага музея прыроды пачалося толькі ў 1949 годзе. Адноўлены музей адкрыўся для наведвальнікаў у 1952 годзе. Сёння ён займае другі паверх у новым будынку эколага-асветніцкага цэнтра. Цэнтр адкрылі ў 2009 годзе, калі адзначалася 600-годдзе пушчы як ахоўваемай тэрыторыі. Калекцыя музея, адна з самых багатых у краіне, прадстаўляе ў асноўным фауну Белаверскай пушчы. Турысты могуць наведаць 3 вялікія і 2 малыя экспазіцыйныя залы, а таксама пазнаёміцца з пастаяннай выставай гістарычных фотаздымкаў.
Пры жаданні можна замовіць экскурсію ці скарыстацца аўдыягідам на рускай, англійскай, французскай ці нямецкай мове. Зараз мы з вами апынуліся ў зале пад назвай «Гісторыя і прырода». Экспанаты адразу пераносяць нас у час, калі землі пушчы толькі-толькі пачалі асвойвацца людзьмі. Тут можна ўбачыць зніклыя віды жывёл, якія даўней вадзіліся ў дрымучых белавежскіх лясах. А па суседстве стаянку першабытнага чалавека. У 8-6 стагоддзях да нашай эры пушчу засялілі плямёны яцвягаў. Гэта старажытны народ, пра які і сёння навукоўцам вядома даволі мала. Яны не пакінулі пасля сябе ніякіх слядоў, акрамя каменных курганоў і магіл ды ахвярных камянёў. Але ж найбольш старажытныя жыхары белавежскіх лясоў жывёлы, і сярод іх трэба адзначыць тураў. У музеі прыроды гэта адзіны муляж. Упаляваць тура лічылася амаль воінскім подзвігам, бо гэта быў надзіва дужы, да таго ж агрэсіўны звер. Існавала павер'е, што атручанае віно, калі яго піць з турынага рога, робіцца бясшкодным. Гэтыя легендарныя жывёлы вымерлі на пачатку 17 стагоддзя. А праз 100 гадоў зніклі і дзікія коні, тарпаны. Калісьці іх лавілі ў пушчы, прыручалі і выкарыстоўвалі ў літоўскай конніцы. На адным з такіх ездзіў вярхом вялікі князь Вітаўт. Вядома, што тарпаны былі вельмі вынослівымі, маглі цягнуць за сабой груз вагой у 3 тоны. У музеі прыроды прадстаўлены нашчадкі тарпанаў, тарпанавідныя коні. Гэта гібрыд тарпанаў і іншых прадстаўнікоў віда. Былі трагічныя старонкі і ў жыцці сімвала пушчы і ўсёй Беларусі зубра, бо гэтыя буйныя жывёлы на працягу многіх стагоддзяў лічыліся каштоўным паляўнічым трафеем. Зараз спынемся перад галерэяй партрэтаў расійскіх імператараў уладальнікаў пушчы з 1795 года. Дарэчы, большасць з іх ніколі тут не бывала. Пры Кацярыне II тут забаўляліся паляваннем шматлікія прыдворныя, фаварыты і знакамітыя госці. Новыя гаспадары не збіраліся ашчаджаць лясное багацце. Імператрыца, а пасля і яе сын Павел I шчодра раздавалі фаварытам пушчанскія землі. Фотаздымкі расказваюць гісторыю грандыёзных царскіх забаў. Прычым асаблівай увагі заслугоўвае паляванне 1860 года. І оно дагэтуль згадваецца як унікальная з'ява ў гісторыі пушчы. У 1860 годзе імператар Аляксандр II вырашыў прадэманстраваць свету веліч і заможнасць сваёй дзяржавы. У Белавежскай пушчы былі наладжаны ўрачыстасці з феерверкамі і музыкай. Паўдзельнічаць у паляванні цар запрасіў замежных вяльможных гасцей, у тым ліку прынцаў Карла і Альберта Прускіх, вялікага герцага Саксэн-Веймарскага ды іншых. За 2 дні было забіта 96 жывёл, з іх 28 зуброў. На памяць пра гэтую надзвычайную падзею Аляксандр II загадаў зрабіць 7 статуэтак зубра з гравіроўкай. 2 з іх былі падараваны арганізатарам палявання, а 5 запрошаным нямецкім прынцам. Адну з гэтых унікальных статуэтак сёння можна ўбачыць у музеі прыроды. У 1886 годзе ў пушчу прыязджае Аляксандр III. Імператар прыходзіць у захапленне ад мясцовай прыроды і выказвае жаданне, каб пушча стала маёмасцю царскай сям'і. Ён абменьвае на лясныя угоддзі землі Арлоўскай і Сімбірскай губернях. Па загадзе Аляксандра III у 1889 годзе пачынаецца будаўніцтва паляўнічага палаца ў Белавежы. Зараз гэта тэрыторыя Польшчы. Вылучаўся палац тым, што ўсе пакоі ў ім былі рознымі. Напрыклад, дубовы пакой, кляновы і гэтак далей. На жаль, сёння белавежская рэзідэнцыя захавалася толькі на фотаздымках і яшчэ ў выглядзе вось такога макета. Бо падчас Другой сусветнай вайны ў будынак трапіла бомба, і ён згарэў. Калекцыя гістарычных фатаграфій ілюструе далейшую гісторыю пушчы.
Падчас Першай сусветнай вайны гэтыя мясціны былі акупаваны немцамі, якія пачалі актыўна ссякаць і вывозіць лес у Германію. У якасці рабочай сілы выкарыстоўвалі палонных рускіх і французскіх салдатаў. Для апрацоўкі драўніны было пабудавана 4 лесапільныя заводы, а для транспарціроўкі пракладзена каля 325 кіламетраў узкакалейнай чыгункі. Толькі за перыяд з 1915 па 1918 год было вывезена больш лесу, чым за папярэднія 500 гадоў. У Вялікую Айчынную вайну адзін з кіраўнікоў фашысцкай Германіі Генрых Герынг імкнуўся стварыць у Белавежскай пушчы узорную паляўнічую гаспадарку для эліты рэйха. Але яго планам не давялося здзейсніцца. У 1944 годзе ў Маскве адбылася афіцыйная савецка-польская сустрэча, на якой зацвердзілі новую дзяржаўную мяжу. У выніку Белавежская пушча падзялілася на беларускую і польскую часткі. Неўзабаве высветлілася, што на савецкім баку зусім няма зуброў. Іх папуляцыю пачалі адраджаць у 1946 годзе. Для гэтага суседняй Польшчы набылі 5 асобін гэтай жывёлы. Адзін з той 5 сустракае наведвальнікаў музея прыроды пры ўваходзе. Гэты вялізны зубр зваўся Пугінал. Ён памятае яшчэ тыя часы, калі зуброў ведалі па імёнах. Польскія былі на літару П, а беларускія на Б. Так што Пугінала смела можна лічыць прабацькам усіх белавежскіх зуброў. Сёння беларускую тэрыторыю Польшчы насяляе 480 асобін. У 1965 годзе была створана першая папуляцыя вольных зуброў – белавежская. У 70-е з'явіліся азяранская і бярозаўска-барысаўская. З гадамі ўзнікалі новыя мікрапапуляцыі. Сёння налічваецца ўжо 10 такіх мікрасем'яў. Вядзецца праца па стварэнні 11-й дзятлаўскай. Аднак месцаў для вольнага рассялення зуброў у нашай краіне засталося вельмі мала, таму навукоўцы працуюць над якасцю жыцця гэтых статкаў. Дарэчы, Беларусь – адна з нямногіх краін, дзе рэалізуецца менавіта такая мадэль аднаўлення зуброў. У краінах Заходняй Еўропы зуброў трымаюць выключна ў заапарках і вальерах. Экскурсія па музеі прыроды працягваецца ў наступных залах. Тут сустрэліся адразу ўсе 4 пары года, каб наведвальнікі маглі паназіраць за тым, як змяняецца выгляд пушчы ў розныя сезоны. Напрыклад, тут можна паглядзець на зімовае паляванне ваўкоў. Пазнаёміцца з маленькім звярком ласкай. Цікава, што ў даўніну нашыя продкі прыручалі ласку, і яна жыла ў гаспадарцы, як сучасная кошка. Бо ласка добры паляўнічы на мышэй і можа пралезці ў любую нару. А зараз перад вамі бітва аленяў у шлюбны перыяд. Яны высвятляюць, хто ж мацнейшы. І часта бываюць кур'ёзныя выпадкі, калі алені шчэпліваюцца рагамі і доўгі час вымушаны цярпець свайго ворага побач. А гэта сваю прыгажосць дэманструюць глушцы. У час шлюбнага перыяду самцы заліваюцца спевамі. Іх песні называюць такаваннем, бо гукі можна параўнаць са стукам. Напрыканцы спеваў глушцы трапляюць у стан эйфарыі, пасля чаго на некаторы час глухнуць, адсюль і іх назва. Не менш цікавы і водны свет. У трэцяй зале вы знойдзеце прадстаўнікоў якраз тых відаў жывёл і птушак, што жывуць каля вады. Дарэчы, на тэрыторыі нацыянальнага парка налічваецца 10 штучных вадаёмаў. Вось там і можна сустрэць баброў, выдраў, вытанчаную шэрую чаплю і майстра маскіроўкі бугая. Ёсць тут і ў прамым сэнсе каштоўная птушка, турухтан ці баталён. Справа ў тым, што яшчэ нікому не пашанцавала сустрэць 2 аднолькавыя птушкі, яны ўсе розныя. Таму адзін з брытанскіх універсітэтаў аб'явіў конкурс. Той, хто знойдзе аднолькавых турухтанаў, атрымае 1 мільён фунтаў стэрлінгаў. Ганарар яшчэ чакае свайго ўладальніка.
У музеі прыроды нацыянальнага парка Белавежская пушча створаны ўсе ўмовы, каб наведвальнікі адчулі сябе на ўлоне жывой прыроды. Рэалістычная экспазіцыя дапаўняецца сапраўднымі гукамі лесу. Але перад вамі толькі эфектна адноўленая прыгажосць гэтага краю. Вядома, складана замяніць эмоцыі, якія выклікае хараство беларускай прыроды пры непасрэдным кантакце з ёй. І першы такі кантакт можна здзейсніць у экспазіцыйных вальерах, што размешчаны непадалёку ад музея прыроды. Вальеры з дзікімі жывёламі – адна з галоўных славутасцей Белавежскай пушчы. Падобны звярынец быў створаны тут яшчэ ў 1841 годзе, калі ў пушчу завіталі першыя турысты. Зараз плошча вальераў складае 20 гектараў. Наведвальнікі могуць пабачыць тыповых насельнікаў белавежскіх лясоў і тых, якія тут ужо не жывуць. Напрыклад, вальер – адзінае месца ў Белавежскай пушчы, дзе можна паназіраць за бурым мядзведзем. Гэта даволі рэдкі від для нашай краіны. У другой палове 19 стагоддзя мядзведзі былі цалкам вынішчаны з той прычыны, што яны небяспечныя для дзічыны, асабліва для зуброў. Некаторых звяроў, напрыклад, рысь, сустрэць на волі ў пушчы амаль немагчыма. Гэтая вялікая кошка, у адрозненні ад сваіх хатніх родзічаў, вызначаецца агрэсіўнасцю і непрадказальнасцю паводзінаў. Што характэрна, рысь можа есці толькі свежае мяса. Таму, калі здабыча занадта вялікая, драпежніца проста пакідае рэшткі на спажыву іншым. А вось дзік – надзвычай распаўсюджаны звер, праўда, пераборлівы. Ён селіцца толькі там, дзе знаходзіць купальні, яміны, напоўненыя вадой і гразю. Дзікі часта прымаюць падобныя ванны, каб уратавацца ад паразітаў. Сёння ў вальеры можна пабачыць і высакароднага аленя, які быў цалкам знішчаны ў 1705 годзе, а пасля ізноў завезены з Еўропы напрыканцы 18 стагоддзя. Яшчэ адзін жыхар пушчы з'явіўся тут параўнальна нядаўна. Янатавітнага сабаку прывезлі з далёкага ўсходу і рассялілі ў гэтых мясцінах прыкладна 80 гадоў таму. Гэта вельмі хітры звер. Калі ён адчувае небяспеку, то прыкідваецца мёртвым і пры гэтым пачынае спецыфічна пахнуць. Драпежнік не чапае яго, але як толькі небяспека знікае, янатавідны сабака даволі хутка уцякае. У вальерах жывуць і некаторыя з экзатычных птушак. Напрыклад, тут знайшлося месца і для страусаў. Але ж вядома, у пушчу едуць паглядзець у першую чаргу на зуброў. У вальерах зараз знаходзіцца некалькі асобін. Гэта зубр еўрапейскі, буйная жывёла з роду бізонаў, занесеная ў чырвоную кнігу Беларусі. Зубры жывуць супольнасцямі ад 12 да 20 асобін. Статак узначальвае самая вопытная зубрыца. Дарослыя самцы жывуць асобна, за што іх называюць адзінцамі. Працягласць жыцця пушчанскіх бізонаў можа дасягаць 28 гадоў. І вядома, у Белавежскай пушчы зубры жывуць сярод некранутай прыроды. І нам пашанцавала паназіраць за астаткамі такіх дзікіх, вольных зуброў. Падрабязней пра гэтае фотапаляванне мы раскажам у наступнай частцы праграмы. А таксама пазнаёмім вас з турыстычнымі маршрутамі, якія пралягаюць праз самыя запаветныя часткі лесу. Падчас велаэкскурсіі падзівімся на велізарны дуб патрыярх і на бярозу, на якой з'явілася галава зубра. Завітаем і ў сядзібу Дзеда Мароза, які з задавальненнем прымае гасцей на працягу ўсяго года. Дарэчы, ён абяцае, што ўсе жаданні, якія вы загадаеце на сядзібе, здзейсняцца. А мы жадаем сустрэцца з вамі ў неверагодна прыгожым і дзіўным месцы нашай краіны, якое сёння ўваходзіць у спіс сусветнай культурнай спадчыны ЮНЕСКА. Да сустрэчы ў Белавежскай пушчы.